Хвала Христу, шаноўныя слухачы і гледачы радыё Марыя. Культурная раніца запрашае вас у Крэва. Што тут можна паглядзець? Вядома, касцёл перамянення Пана, велічны двухвежавы каталіцкі храм і прыняць удзел у святой імшы. Вядома, Крэўскі замак, адзін з самых старадаўніх беларускіх замкаў, і ацаніць, як адбываецца рэстаўрацыя. Мы ўсё гэта зрабілі і пасля накіраваліся ў госці да спецыяліста ў галіне гісторыка-культурнай спадчыны, музеязнаўцы і паэткі Алены Шатурынай-Бобінай. Адразу прапануем паслухаць верш у выкананні паэткі і будзем знаёміцца. Калі вынаходжу новы свет, а не магу з табою падзяліцца, узнёслая, я ападаю ніца, адчужана губляючы імпэт. І фанаберыста даю астыць прыгатаванай філіжанцы кавы. Яна на смак далёка не такая, калі яе заварваеш не ты. Даводзілася чуць паміж людзей, што я магу і што ўмею многа. Калі ж табе патрэбна дапамога, тады я буду ў сотні раз мацней. Твой боль маю атручваў кроў. Жыццё ж не вабяць лёгкія адказы. Не кожны мае дар і не адразу ператвараць пакуты ў любоў. Спадарыня Алена, дзякуй вам за гасціннасць такую. Раскажыце нам, калі ласка, вось гэта любоў да свайго, любоў да сваёй зямлі, да традыцый, да культуры, да мовы. Яна закладзена была, сфарміравана з дзяцінства, ішла ад сям'і, альбо гэта ўжо набытак праз адукацыю? Вы ведаеце, дзяцінства маё прайшло у бабулі ў Астравецкім раёне. Такая вёска Новасёлкі ёсць, побач Дубок, Мар'янская кальварыя вёскі Дубок, ось я там расла, такія глухія лясы. Бабуля была настаўніцай калісьці, таму кожны вечар мы клаліся з ёй спаць, яна мне чытала вершы на памяць, яна мне расказвала штосьці. І я расла неяк так дзікуном такім, сама сабе. І у такім цесным кантакце з этой прыродай, з гэтым наваколлем, і я ўсё любіла, разумееце? От самага дзяцінства я любіла гэту зямлю, гэтыя рэкі, лясы нашы тыя помнікі. Ну вось просто такая невытлумачаная любоў, прывязнасць такая, што напэўна, што это неяк ад нараджэння пайшло, а адукацыя не, ў школе мы на рускай мове навучаліся, вось ужо тады, як сказаць, вось тая справа, якой я займаюся, якую я лічу зараз справай свайго жыцця, таму што ўжо, напэўна, 12 год я займаюся аховай спадчыны, вось гэтымі культурнымі праектамі. Я пачала гэта ў 2013 годзе. Першая моя адукацыя ногу была юрыдычная, вось я скончыла Гродзенскі універсітэт і тады працавала трошкі судовым выканаўцам год, потым юрысконсультам год, але гэта як я яшчэ у студэнцтве, як яшчэ вучылася адначасова. Але потым зразумела, што мне неяк не вельмі это цікава. І вось прыйшла на працу метадыстам па ахове гісторыка-культурнай спадчыннасці ў Смаргонь. І тады вот я адчула, што гэта тое, што мне падабаецца. Я рабіла неяк сама сабе ўсё, ніхто мне не казаў, што трэба рабіць. Я ездзіла па гэтым раёне, шукала новыя помнікі. Вот за свой час, які я там працавала, даследавала, уключыла ў дзяржаўны спіс 9 гісторык-культурных каштоўнасцяў і 26 аб'ектаў у іх складзе. То бок гэтыя каплічкі прыдарожныя, і цэрквы, і праваслаўныя, і каталіцкія капліцы таксама. То бок усё вот это, мне здавалася, як, калі мы заўтра не павесім гэту шыльду, то паслязаўтра гэта ўсё разваліцца, ніхто не будзе турбавацца, ніхто, і мы страцім. І вы ведаеце, зараз, як я бачу, ўжо прайшоў час, сапраўды гэта так, ось тыя 15 прыдарожных каплічак, так, па Смаргонскім раёне, шэраг з іх ужо празваліліся, а так яны маюць уласнікаў цяпер, ёсць сельсаветы, напрыклад, ну там ці якісьці іншыя установы, і яны ўжо маюць абавязак, яны іх рамантуюць, зараз ужо пафарбавалі, там падрамантавалі, ўсё, мы іх захавалі. А гэта ж сведчанне нашай традыцыйнасці, разумееце, нашай веры, нашых вось гэтых перакананняў. Яно павінна быць, это ўсё, яно павінна быць. А тады асноўнымі геаграфічнымі кропкамі гэта
Горадня, дзе вы вучыліся, Так. Смаргонь, дзе вы працавалі. Так, яшчэ у мяне ёсць адукацыя музеязнаўца. Это вось уже калі я працавала, то навучалася ў Менску, у нашым універсітэце культуры і мастацтваў. І яшчэ у мяне такі быў цікавы праект, не то што ў мяне, але мне пашчасціла там быць у гэтым праекце, такі Нясвіжская акадэмія. Ён дзесьці каля 25 гадоў існавала. Вось это такі партнёрская праграма, скажем так, паміж нашым Міністэрствам культуры Беларусі і Нарадовым інстытутам дзядзіцтва польскага. І вось 2 гады я навучалася там таксама па тэме ахова і рэстаўрацыя помнікаў абарончага дойлідства. Я абараняла дыплом у Варшаве, і гэты дыплом, дарэчы, па Крэўскім замку, ён увайшоў у спіс лепшых за 25 гадоў існавання этой акадэміі, і была выдадзена такая, запісала сабе, каб не забыцца, кніга «Прафесійны вопыт у галіне аховы гісторыка-культурнай спадчыны» пад рэдакцыяй Лапцёнак Ірыны Браніслаўны. І там пра Крэўскі замак якраз я пісала. Дзякуючы вось гэтай працы, потым я ўжо вярнулася з Варшавы, напісала абгрунтаванне ў Міністэрства культуры аб наданні Крэўскаму замку катэгорыі 1, катэгорыі статусу міжнароднага помніка, таму што ён меў да гэтага нацыянальны статус. І это было ухвалена. Вось, і пасля гэтага такі ж самы фокус я зрабіла сядзібай Багушевіча, таму што сядзіба Багушевіча мела катэгорыю 3, рэгіянальны, это зусім не крыўдна. І я таксама напісала абгрунтаванне, яно сябе прадстаўляе, што ты пішаш даследаванне у параўнанні таксама з архітэктурнага пункту гледжання, з гістарычнага пункту гледжання, якое значэнне вялікае мае гэты аб'ект. Тады геаграфія пашыраецца, тут і Менск, і Варшава. Менск стаў блізкі для вас, для вашай душы? Так, стаў блізкі, тым больш, што я пераехала туды, я зараз уже жыву там, і памаленьку пачынаю таксама з ім знаёміцца, вывучаць і пазнаваць. Але ўсё роўна мяне вось цягне неяк так сюды, таму што тут гэтыя аб'екты, яны для мяне нейкія як дзеці таксама. Вось калі ты ўзяўся за іх, значыць ты павінны імі апекавацца. Разумееце, вот яны мне як дзеці, я не магу іх пакінуць. Так а чаму вас занесла менавіта ў Крэва? Бо такіх аб'ектаў, якія могуць стаць дзецьмі па Беларусі, вельмі шмат. Шмат сапраўды. Просто так склалася, што я вось з, па-мойму, 21-го года узначаліла Смаргонскі краязнаўчы музей, і пры музеі увялі сектар гісторыі Крэўскага замка. І да гэтага ж так я пісала ўсю ту дыпломную працу па Крэўскім замку. Я вельмі люблю гатычную архітэктуру, вельмі люблю гэты перыяд, чамусьці мне так блізкі душэўна. І тут працавала, тут пачынала развіваць вот эту інфраструктуру, ствараць у Крэве, потым вот вежу дазорцу мы будавалі. Ну і так склалася, просто так склалася. А чаму б не? А чаму б не зрабіць тут вось такі турыстычны аб'ект, у якім можна будзе такую калыску, скажем так, вось адраджэння і захавання гэтых лакальных нашых традыцый, менавіта лакальных, таму што калі мы будзем агульнабеларускае штосьці рабіць, гэта нікому не цікава, таму што гэта пра ўсё і не пра што. А лакальна это калі толькі тут, вось толькі адсюль можна прывезці нешта, ці можна пакаштаваць штосьці менавіта мясцовае, смаргонскае, там ці вот з гэтага раёну, то павінна быць так, напэўна. У Крэва вам утульна і добра, і вы вырашылі тут пусціць карані. І мы сядзім у вашай такой сядзібе. Раскажыце, што гэта за сядзіба, што гэта за хата, якая ў яе гісторыя? Гэта сядзіба называецца Ляліва. Я вось вырашыла даць ёй такую назву, скажем так, у гонар герба Крэва, з такім сімвалізмам, таму што гэта, канешне, магдыбургскае права, гэта нейкая самастойнасць, гэта самакіраванне, гэта гісторыя цесна звязаная з месцам, таму вот сядзіба назву такую мае. Пасля таго, як я ўжо перастала працаваць у Смаргонскім музеі, мы з партнёрам маім, гэта Вячеслав Бруёк, таксама я ўжо казала, мы людзі адных каштоўнасцей, адных вартасцей, інтарэсаў, мы глядзім у адзін бок абсалютна. І вось мы вырашылі, што, напэўна, трэба тут у Крэве
штосьці развіваць, таму што душа баліць за тое, што людзі прыязджаюць, няма элементарных, што казаць пра нейкія там тонкасці, няма элементарных такіх умоваў побытавых нават, так, ці тых прыбіральняў, ці там нейкай там кавы, гарбаты папіць і гэтак далей. Трэба нешта зрабіць. А хто зробіць? Лепей, як сам ніхто не зробіць. Значыць, вырашылі, набылі мы тут вось адзін дом, тады яшчэ адзін там кавалачак вышэй участак. І тое, што вы бачыце тут з пункту гледжання архітэктуры, з пункту гледжання ландшафту, тое, што вы чуеце і каштуеце зараз гэтай канцэпцыі, гэтай ідэі, гэта ўсё я прыдумала сама абсалютна, то бок тут не ўдзельнічаў ніякі старонні чалавек ці спецыяліст, вось і ад агароджы да там літаральна абсалютна ўсё. То бок вот тут вы знаёміцеся, дакранаецеся да нашых душаў, да нашых, скажам, унутраных такіх памкненняў, і я спадзяюся, што гэта прыгожа, што гэта падабаецца, што людзям будзе тут добра. І вось асноўная ідэя – это зрабіць тут такое месца, сапраўды калыску вось этой нашай мясцовай традыцыйнай культуры. Мы хочам тут адраджаць традыцыі, мы хочам, каб сюды прыязджалі людзі, каб яны даведваліся пра гэтыя, напрыклад, абваранкі, каб яны спрабавалі іх прыгатаваць, каб яны пакаштавалі, каб тут безліч іх было розных там сартоў і разнавіднасцей, і нават ствараць свае ўласна нейкія новыя, так, нейкія новыя бренды тут. Вось, а раптам штосьці мы там зробім такія бараначкі, якія ну проста стануць мега папулярнымі, мы ім там назву спецыяльную дадзім, звязаную з крэвам таксама, каб там гэты корань крэва гучаў. І это будзе вельмі добра. І таксама хочацца тут і батлейку ўславіць, і хочацца вось гэтыя смаргонскія найгрышы, дарэчы, музычна-інструментальная традыцыя, якую я таксама даследавала 2 гады маёй працы і падала ў дзяржаўны спіс. Адзіная ў Рэспублікі Беларусь інструментальная музыка. Нема вось іншага такого традыцыйнага ўзору, апрача гэтага. І вось гэтыя смаргонскія найгрышы, это што было такое на вяселлях, вясковых ігралі музыкі. Гэтыя музыкі вучыліся самі, нотаў нейкіх акадэмічна, скажем, выкладання ў іх не было. З рукі на руку это ўсё пераймалася па слыху. Таму была такая традыцыя ў 20 стагоддзі. І тут чаму б не? Чаму б нам не зрабіць, напрыклад, імправізаванае такое вяселле для людзей? Не аформіць, і не прыйдзе гэта капэла і не сыграе. Разумееце, то бок тут просто такое поле для фантазіі, для розных нейкіх дзеянняў у супрацы з нашымі і дзяржаўнымі органамі. Я думаю, што это будзе ім вельмі цікава таксама. І чаму б не? Чаму б гэта ўсё тут не рабіць? Няхай будзе такая прастора, да якой усе будуць цягнуцца. І яшчэ вельмі важны момант, што у добрых стасунках я такіх і з нашымі, скажем так, тут же татараў было шмат таксама у той мясцовасці. Ёсць у мяне там знаёмыя і сярод нашых мусульман. Ёсць вельмі многа знаёмых на самым высокім узроўні з габрэйскай супольнасці. Тут вось і могілкі габрэйскай сінагогі ёсць, яны ўжо гатовы да нас прыехаць у госці. Мне хочацца, каб тут было месца, дзе розныя культуры, дзе розныя рэлігіі, і мы паказваем, што мы сябруем усе, што самае галоўнае людзі. Ніякія там ні погляды, ні часовыя вось гэтыя змены, а тут, каб сябравалі ўсе. Такая вот тэрыторыя міру. Вы актыўна ад адраджэння матэрыяльнай спадчыны перайшлі да нематэрыяльнай. Так. І раскажыце, вось што ў нас на стале? Зараз на стале у нас бэйглы з аўсянай пасыпкай, абвараначкі, мы іх назвалі крэўскія абваранкі, то вось гэты сорт. Таксама і такія бульбяныя пірогі з тварагом унутры. Гэта таксама з гарадзенскага раёну старынны рэцэпт, якім падзялілася бабуля майго сябры шэф-повара. Вось, яны там таксама з тварагом рыхтавалі вось такія бульбяныя піражкі. Гэта вельмі незвычайная страва, бо я таксама, дзе вандравала, не каштавала такога. А што датычна смаргонскіх абваранкаў, то гэта такая рэч, якая, здавалася б, яна ляжала заўсёды на відавоку, правда? І вось праводзіцца раз у 2 гады фестываль смаргонскія абваранкі, але пры гэтым пры ўсім ніхто не захацеў іх рэальна проста ўзяць і адрадзіць. Узяць і зрабіць. Я заўсёды кажу, што я не люблю размаўляць. Узяў і зрабіў. Таксама і тут. Я зарэгістравала таварны знак,
Вось, і те смаргонскія абваранкі, каб уже это было пазнавальнае, наша. Думаю, чаму, што тут, якраз вот пад эту сядзібу, калі мы вырашылі яе будаваць, у мяне ўжо за гэты доўгі час, канешне ж, я шмат вывучала, шмат працавала тут у гэтым раёне, і у мяне ўжо, як бы, я ведала, што мы будзем тут рабіць, чым будзем займацца. Таму это было абавязкова, як это не адрадзіць смаргонскія бараначкі з 17 стагоддзя, гэта традыцыя, уяўляеце, і вось у 1939 годзе яшчэ, скажем, да таго, як утварылася наша паўнавартасная такая БССР, а вот эта заходняя частка была за Польшай, то тут у Смаргоне 4,5 тысячи чалавек, 80 пякарняў на 4,5 тысячи чалавек. Вы уяўляеце, які гэта быў бізнес. І гэтыя абваранкі, яны разыходзіліся і ў Пецярбург, і ў Гданьск, Гдыню, Сопат, Кракаў, Варшаву і гэтак далей. На ўсе кірмашы, у Ліду, у Глыбокае, усюды вось ездзілі гандляваць з поўнымі вазамі абваранкаў. Это ж просто тое, што вот ляжала пад нагамі. Падымай і пачынаць з гэтага, так сказаць, вось такую працу. Вось гэтыя прыватныя кавярні, якія існавалі ў 30-х годах, пра якія вы казалі, яны існавалі выключна ў Смаргоне, ці гэта больш шырокая традыцыя? Ну, лічыцца менавіта, што вот смаргонскія былі такія папулярныя. Можа, дзесьці, якіясьці гаспадыні, канешне, таксама рабілі гэтыя баранкі, але вот менавіта ўсюды, дзе мы чытаем у якіхсьці там рэсурсах, у якіхсьці вытоках, усё смаргонскія, смаргонскія, смаргонскія. Можна дакладна сёння казаць, што Смаргонь – гэта сталіца абваранкаў у Беларусі. Бо ну просто не было іншага такого рода. У Польшчы гэта вядома, што Кракаў, канешне, будзе, таму што там яшчэ раней, там у 14 стагоддзі ўжо узгадваліся у інвентарных кнігах, пры двары Ягайлы, ось гэтыя абваранкі менавіта. Таму там у іх свая, але ў нас тут свая, і мы павінны сваё падтрымліваць і развіваць. Гэта само слова абваранкі, абаранкі, баранкі. Гэта мясцовая такая назва абваранкі? Абваранкі, таму што абварваліся. І вот перад тым, як іх ставіць у печ, яны абварваліся часцей за ўсё ў мядовай вадзе. Вось ад гэтага такая, бачыце, глазура атрымліваецца, такая хрусткая такая корачка салодкая. Таму мы таксама абварваем іх у мядовай вадзе, а потым ужо. Рэцэптура, яна дзе занатавалася, дзе яе зафіксавалі, у якіх крыніцах, ці гэта запісвалі з успамінаў бабуляў, ці дзесьці засталася рэцэптура у дакументах, і наколькі дакладна вы вось прытрымліваецеся альбо імправізуеце? Мне здаецца, што тое, што датычна народнай творчасці, гэта заўсёды трошачкі такая імправізацыя, так? Таму што кожны майстра, калі нават пераймае традыцыю, ён пачынае яе ўдасканальваць на свой погляд па сваім там характары. Што датычна гэтых рэцэптураў? Я пісала артыкул, і вось дакладна зараз не прыгадаю, за які сярэдзіна 19 стагоддзя там, значыць, вандравалі нашы суайчыннікі, і там быў такі запісы у дзённіку сваім, яны запісвалі, што прыехалі ў Смаргоне, нас абступілі смаргонскія абвараначніцы з гэтымі вязанкамі, і, кажа, кожная хваліла свае і лаяла чужыя. То бок вядома, што ў межах адной гэтай мясцовасці было безліч рэцэптур, у кожнай гаспадыні свае, і, напэўна, не адна рэцэптура, а розныя. Тое, што мы пазапісвалі, вось я яшчэ апошнюю эту Ядвігу Хадалёнак, я паспела запісаць яе рэцэпт. Яна была маленькая, калі яны там гатавалі яшчэ ў 30-х годах, то яна была дзіцёнкам, але яна дапамагала. Гэта такі быў заўсёды сямейны бізнес, усе ўдзельнічалі ў ім, былі каля стольніцы, каля печніцы, каля варніцы. Гэта зараз мы ўжо тут выкарыстоўваем, скажем так, цестамес сучасны, каб палегчыць працу нашых дзяўчат, таму што цеста вельмі тугое, з ім вельмі цяжка працаваць, і ўжо больш такія сучаснае абсталяванне. А тады гэта ўсё, канешне, рабілася ўручную, і для этого патрабавалася рабочая сіла. Дык вот, вернемся да рэцэптур. Потым яшчэ адну рэцэптуру, запіс я знайшла, як працавала ў музеі там таксама. Вось, не адну, можа, нават две рэцэптуры. Это таксама з успамінаў было. І
Дзякуй вялікі Алесь Белы зараз выдаў кнігу, там таксама ёсць на што абаперціся, там па-моему 6 было рэцэптаў абваранак. І ёсць яшчэ некалькі рэцэптур, якія мы, напрыклад, як я кажу, не адпрацавалі, мы не спрабавалі яшчэ іх, але калі пачнем спрабаваць, там можа быць вельмі сур'ёзнае адрозненне ад таго, што напісана, бо можа бабуля, якая распавядала, ці ўспомніла яна ўсё, што трэба ўспомніць, ці там прыгадаў той, хто запісваў. Вось як это бывае. Таму ўсё атрымліваецца, што з нейкім удзелам імправізацыі таксама гэта ўсё будзе выходзіць. Вось. Ну і такі я маю намер, канешне, ўжо паколькі з нематэрыяльнай спадчыны з найгрышамі смаргонскімі атрымалася. Дарэчы, вот гэтыя смаргонскія найгрышы, гэта не тое, што у нас былі капэлы, і яны ігралі, і па факце мы ўжо пачалі афармляць навукова ўвесь гэты працэс. Спачатку быў навуковы працэс. А потым ужо стварыліся капэлы, каб пад тое, што аформлена, даследавана і было гістарычна ў нас, каб пачаць гэта развіваць. Я яшчэ сама прыдумляла, як это зрабіць нам такі фестываль штогадовы. Значыць, я яго назвала «Іграю, як знаю, скачу, як хачу». І ён кожны год адбываецца, гэты фестываль. Вось нашай народнай музыкі. Таму, бачыце, спачатку было слова. Так і тут. Я спадзяюся, што гэтыя абваранкі могуць патрапіць таксама ў спіс нематэрыяльнай спадчыны. Там ёсць таксама две катэгорыі, і другая катэгорыя гэта калі яны адноўлены, напрыклад, на нейкі з удзелам сучасных там, скажам, матэрыялаў і гэтак далей. Я маю на ўвазе там абсталяванне, так яно можа быць не дакладна такое, не печ і ўсё астатняе, але тэхналогія, рэцэптуры безліч, гэта вельмі проста, склад тут вельмі просты. Можна проста з ім гуляцца, скажем так, гэтага дадаць гэта, давайте так паспрабуем, давайте так. Вось ваш гэты праект ацэнены, і вы ўдзельнічаеце ў конкурсах, і ёсць водгук, ёсць падтрымка. Раскажыце пра ваш удзел у такіх мерапрыемствах. Так, вельмі прыемна, я за гэта ўдзячна. Шчыра кажучы, мы яшчэ афіцыйна не пачалі працаваць. Вось зараз мы ўжо звярнуліся ў выканкам са зваротам аб рэгістрацыі нашай аграсядзібы. І неўзабаве, калі атрымаем станоўчае рашэнне, то пачнем уже як бы афіцыйную працу. Але гэтыя абваранкі я рабіла ўжо і ўдзельнічала таксама і ў конкурсах. Вось рэспубліканскі праходзіў фестываль «Бацькава булка», і яны прыслалі такі добры дыплом, вельмі прыемна мне за смеласць і арыгінальнасць ідэй. І таксама ў Заслаўскім музеі-запаведніку прэзентавала нашы абвараначкі, і на смаргонскіх дажынках раённых удзельнічала. Вось і адтуль лісты ўдзячнасці прыйшлі вельмі натхняльныя, вельмі такія, скажам, заахвочваюць. Прыемна, што гэта шануецца, што гэта сустракаецца так станоўча, і ў людзей ёсць інтарэс, і ў улады нашай таксама. Я так адчуваю, што ёсць у іх вялікая такая падзяка і цікаўнасць да гэтага праекту, таму вельмі прыемна. Сучаснага чалавека сёння вельмі здзівіць няпроста, бо столькі кавярняў. Вось як вы назіраеце па сваіх кліентах, якія набываюць, спрабуюць, ці падабаецца ім, ці вось яны актыўна набываюць, ядуць гэта, ці смакуе людзям? І заўсёды у меня ёсць там Інстаграм, старонка ў Інстаграм абваранкі смаргонкі. Просто прыходзілі водгукі настолькі станоўчыя. Я кажу, што сама салодкае не вельмі люблю, і думаю, і заўсёды вельмі хвалююся, ці спадабаецца людзям. Мне это вельмі важна, каб это было смачна. Перажываю кожны раз. Вот, як хтосьці штосьці купляе, думаю, боже, не спадабаецца ці не. І людзі шлюць такія вот лісты падзякі, і такія робяць там таксама нататкі ў інтэрнэце пра гэта, апісваюць. Ну, мне вельмі прыемна, што гэта смачна, і што гэта як бы з гісторыі, это не проста прадукт, там, які можна з кавай з'есці, але ж ён яшчэ там мае пад сабой такі грунт, такі падмурак. Падсілкаваліся абваранкамі і рушым далей глядзець наваколле і мясцовыя цікавосткі. Мы ўздымаемся на высокі пагорак, ды не на сапраўдную гару. Па дарозе на вяршыні сустракаем маляўнічыя арэлі, якія атрымалі вялікую папулярнасць сярод мясцовых і гасцей Крэва. Узабраліся на гару, дзе такая прыгожая панарама Крэва. Што гэта за гара?
Гэта Юрова гара, самая высокая кропка ў Крэве. Аб гісторыі яе існавання кажуць розныя. Адны лічаць, што тут было язычніцкае капішча калісьці, другія кажуць, што тут стаяла вежа дазорца. Вось таксама ёсць версія, якую мы і спраўдзілі, пра што раскажу пазней. Таксама некаторыя даследчыкі лічаць, што тут стаяла капліца каталіцкая ў 18 стагоддзі, але яе па тых плошчах, якія раскапаны былі, даследаваны археолагамі, то пацверджання на гэта мы не знайшлі. Што датычна да вежы дазорцы, то вось это наш праект, таксама вельмі прыемна пра гэта расказаць. Я была кіраўніком гэта праекта будаўніцтва, а Вячеслав Михайлович Бруёк, дырэктар кампаніі «Фомар», ён фінансаваў. Вячеслав Михайлович падараваў Крыўскаму сельсавету гэту вежу для людзей, для турыстаў, каб яны маглі прыязджаць сюды, наведваць. Таксама былі розныя меркаванні наконт таго, ці варта яе будаваць. Некаторая такая хваля крытыкі з аднаго боку была, частковая невялікая, але я лічу, што мы бачым тут усё вытаптана, сцежкі пратаптаныя, людзі заўсёды ідуць сюды, і гэта паказчык таго, што месца цікавае. Адсюль адкрываецца самы лепшы від на Крэва. І вось павінна была быць пры замку абавязкова якаясьці высокая кропка, каб аглядаць тэрыторыю. Да таго ж правялі археалагічныя даследаванні, і тут знайшлі 4х4 каменныя падмуркі, што дало нам яшчэ падставу думаць, што менавіта тут і стаяла такая вартавая вежа. Гэтыя падмуркі датуюцца аднолькавым узростам з замкам. Вось, і адсюль пачалася гэта ідэя, што трэба ўтварыць такую вежу. Можа быць, яна выглядала нейкім іншым чынам. Дакладна яна, напэўна, інакш выглядала. Але тут галоўнае вось гэты сімвалізм адлюстраваць, што яна тут была. І таксама ж мы робім нейкія акалічнасці адступлення з улікам таго, што сучасны турыст, з улікам бяспекі, з улікам, скажем так, камфорту перасоўвання гэтых груп людзей. Таму такія абрысы эта вежа мае, такое архітэктурнае рашэнне. Дык вось, што сказаць, адзіны ў Беларусі прыклад адлюстравання вежавай сігнальнай сістэмы старажытнага Вялікае княства Літоўскага. Мы ведаем, што стаялі ўсюды па ўзгорках на нашай тэрыторыі вежы, і калі ішоў вораг здалёк, то на гэтых вежах запальвалі сігнальныя агні, і ўжо здалёк, адзін аднаго бачачы, так, з адной вежы на другую перадавалі інфармацыю, пакуль да нас прыйдзе вораг, у замку ўжо ўсе падрыхтаваліся даваць адпор непрыяцелю. І таму вось тут у Крэве мы гэта занатавалі фактычна, і вы можете бачыць, вы можете падняцца на гэту вежу, паглядзець на замак, паглядзець на наваколле, на эти ўзгоркі прыгожыя. Археолагі вынайшлі фрагменты падмурку 4х4, так? І ў гэтай вежы мы пакінулі ў падлозе вось такую нішу, якая дэманструе камяні і рошчыну 14 стагоддзя, і паказвае нам, тут таксама інфармацыйная шыльдачка вісіць, якая распавядае, што мы бачым. І вось вот это раскоп 14 стагоддзя, які кожны можа паглядзець. Спадарыня Алена, калі рабілі гэтую вежу, рабілі яе праект, на якія ўзоры арыентаваліся? Мы арыентаваліся на аналогіі, на тое, што ўжо было ўвасоблена, напрыклад, канешне, мы глядзелі, як зроблена ў Літве, як у Польшчы робяць, напрыклад, сходныя вежы таксама, таму што ўсё ж такі 7 стагоддзяў і драўлянае дойлідства, асабліва такога функцыяналу, яно не захавалася нідзе. Вось, мы вывучалі матэрыялы па таксама, як там у маскоўскім княстве, як у Вялікім княстве Літоўскім, ёсць замалёўкі прыкладна, як маглі яны выглядаць. Вось, і нейкую такую квінтэсэнцыю мы зрабілі вось па такіх аналагічных прыкладах і пабудавалі. Мы сюды ўздымаліся, і тут была вялікая група, якія таксама любаваліся горадам. Вось вы памятаеце гэта месца, калі вежы не было, вы стваралі гэтую вежу, зараз вы запрашаеце сюды сваіх гасцей, бачыце, як прыязджаюць турысты. Якое у вас пачуццё? Вельмі радасна,
што месца запатрабаванае, таму што да гэтага тут усё як бы зарастала травой, і можа быць нейкія адзінкавыя аматары, которые цікавіліся, которые лічылі, што вось тут было калісьці капішча, яны цікавяцца, напрыклад, гэтай тэмай язычніцкай, яшчэ да хрысціянскай. Яны наведвалі вось эту Юраву гару, а ў астатнім ніхто не ведаў, што тут такое ёсць, што варта сюды прайсціся, што калі яшчэ 50 метраў прайсціся далей, тут яшчэ габрэйскія могілкі вельмі старажытныя ёсць, таксама іх можна паглядзець. То цяперака вы бачыце, што ўсё вытаптана, што людзі сюды ідуць, што-то цікава. Нам радасна, але вось зараз я злавіла сябе на думцы, што мне не верыцца, што гэта было, што гэта рабілася. Вось ты зрабіў і пайшоў далей, і пайшоў і не задумваешся. Дзякуй Богу, добра, што гэта служыць, але ты ўжо недзе, ты ўжо ў нейкіх іншых праектах, ты ўжо там наперадзе дзесьці. Я рада. А пэўна, людзі некаторыя, якія сюды прыходзяць, ім падабаецца, што можна пабачыць гэтую шыкоўную панараму, яны і не ўяўляюць, што гэтага не было, яны проста з радасцю гэтым карыстаюцца, праўда? І гэта самае галоўнае. Мэта дасягнута. Чалавек трошкі лепш пазнаёміўся з гісторыяй. Чалавек, кожны з нас, ён візуал, яму трэба бачыць, яму трэба глядзець прыгожа, і калі ствараеш магчымасць для гэтага, то для лепшага ўспрыняцця, для лепшага ўсведамлення велічы сваёй гісторыі, сваёй зямлі, прыгажосці яе. Ну вот дзякуй Богу за ўсё, што ёсць здароўе, сілы, у нас магчымасці з Вячеславом Михайловичем разам рабіць такія рэчы. Дзякуй Богу за гэта. Вераснёўскае зорнае неба маё, вечнай сцежкі цягнінне дадому, дзе адзінаму Богу жывому мы даніну сваю аддаём. Мы глядзімся адно ў аднаго, зорны пыл і часцінкі кахання, ад народзінаў і да заклання, так і не зразумеўшы яго. Дасканалыя толькі ў грахах, над сабой учыняем расправу. І няўжо табе з намі цікава вераснёўскага неба размах? Недалёка ад Крэва знаходзіцца вёска Івашкаўцы. Мы першапачаткова не планавалі туды ехаць, але спадарыня Алена сказала, што абавязкова трэба наведаць могілкі, якія размешчаны на заходняй ускраіне вёскі. Спадарыня Алена, раскажыце, што гэта за могілкі, што за такая прыгожая капліца перад намі? Вось мы з вами зараз знаходзімся ў вёсцы Івашкаўцы, гэта побач з Соламі, і гэта капліца пахавальня шляхецкага роду Качаноў. Яна была пабудаваная паміж 1908 і 1916 гадамі, таму што я прывезла копію праекта арыгінальнага гэтай капліцы, які быў зацверджаны ў 1908 годзе, а ў 1916 падчас Першай сусветнай вайны мы ўжо бачым фотаздымкі германскіх салдат, яны хавалі тут сваіх вайскоўцаў загінуўшых, і ўжо гэта капліца тут стаяла. У той час, калі ў 1915 годзе казакі спалілі касцёл Сольскі, то ўжо, скажем так, за польскім часам, з 20-21 года, тут пачалі будаваць касцёл Маці Божай Ружанцовай, які мы ведаем зараз, мадэрновы, унікальны, вельмі прыгожы. Ён будаваўся з 1926 по 1934 гады, і ўвесь гэты час вось гэтай капліцы была прыбудавана вялікая драўляная нава, і тут праводзіліся набажэнствы. Пасля капліца была зачынена, занядбаная, і наколькі стала вядома потым, там крыпта была разрабавана, магчыма, не аднойчы, па колькасці целаў не хапае чарапоў. Вось тыя металічныя труны, прыгожыя саркафагі там такія, яны ўсе вывернутыя. Карацей кажучы, вельмі сумнае это ўсё відовішча і страшнае. Хтосьці, канешне, шукаў тут нейкай спажывы. Я так разумею, сама я з гэтай капліцай пазнаёмілася у 2018 годзе. Вось прыехала тут выпадкова і бачу, тут яшчэ стаялі дрэвы, я памятаю, такія елкі стаялі вакол, паабапал яе, і дах быў таксама у дрэнным стане, крыж пахіліўшыся. І я вось зацікавілася, каму яна належыць, што, звярнулася да касцёла, але яны сказалі, як бы не наша, ну і нічыйная, карацей кажучы, гэта каплічка. Я яе даследавала, напісала абгрунтаванне аб наданні статусу. Статус яна атрымала ў 2018 годзе, статус гісторыка-культурнай каштоўнасці. Таксама запрасіла з Акадэміі навук антраполага. Мікалай Мікалаевич Памазанаў прыехаў сюды, спусціўся ў крыпту, мы з ім усё агледзелі, ён быў вельмі ўражаны. І гэта крыпта створана так грунтоўна, так
скажем, у такім стылі, кажа, як у Нясвіжы нават. Вось. І ён усё гэта агледзеў, напісаў сваё заключэнне, напісаў прапановы, якія можна зрабіць. Пасля у 2022 годзе вось мы з Вячеславом Михайловичем, скажем так, за яго сродкі зрабілі тут частковую рэстаўрацыю. Мы парамантавалі дах, потым адрэстаўравалі вось гэтыя металічныя дзверы. Адно палатно гэтых дзвярэй важыць каля 400 кілаграм. Яны просто унікальныя, там унікальныя тыя лісточкі такія выкаваныя на іх, так, дэкор, адрамантавалі прыступкі і зрабілі адмостку таксама. То бок самае галоўнае, гэта зверху дах, каб ён не зацякаў, і знізу каб была адмостка, каб не трапляла вада таксама і вот у крыпту. Вось. Ну і адпаведна дзверы, якія мяне вельмі турбавалі, яны такія самі па сабе мастацкі твор. Хацелася іх захаваць, вось мы захавалі. Далейшая праца гэта, канешне, па фасадзе. Звонку трэба рабіць тынкоўку наноў, і унутры таксама трэба это ўсё атынкаваць. Яшчэ ў свой час, тады, калі мы рабілі рэстаўрацыю дзвярэй з кампаніяй Рэстабіліс, Роман Забыла прыязджаў, і мы там, чаму такі колер, чаму такое рашэнне, мы ўзялі на аналіз фарбу, правялі даследаванне і абралі якраз менавіта ту фарбу, якая тут павінна быць. І на аналіз таксама тады ўзялі фрагменты вот усёй тынкоўкі і па фасадзе, па асобных элементах і ўнутры, але што так, скажем так, заключэнне па іх не рабілі, таму што гэта таксама каштуе нейкіх сродкаў, і пакуль што, ну, напрыклад, у нас няма такой магчымасці. Можа, калі з цягам часу, дасць Бог, мы зможам адрэстаўраваць, але ў гэтым годзе вось мы з Вячеславом Михайловичем звярнуліся ў Міністэрства культуры, каб узгадніць добраўпарадкаванне крыпты. Нам хочацца з удзелам, канешне, Акадэміі навук. Мы ўжо таксама патэлефанавалі туды, дамовіліся, антраполагі прыедуць сюды з намі, мы збяром валанцёраў, і калі Міністэрства культуры узгодніць, уласнік жыллёва-камунальная гаспадарка не будзе супраць, то, канешне, мы збяром групу, такую суполку людзей, і проста упарадкуем эту крыпту, складзем гэтыя парэшткі, як патрэбна, у труны, вось у гэтыя нішы памесцім, і абавязкова ж, канешне, трэба адправіць імшу па гэтых людзях, і гэта вельмі важна. 7 снежня 2024 года у капліцы пахавальні роду Качаноў адбылося адмысловае набажэнства, якое правёў ксёндз-канонік Антоній Казлоўскі. Святар маліўся аб вечным супакоі для пахаваных там людзей, чые парэшткі былі патрывожаны, а перад гэтым у касцёле цэлебраваў святую імшу за ўсіх памерлых з роду Качаноў, якія спачываюць у гэтай капліцы. Мне такое, ведаеце, вот у сумленні ўжо, паколькі я клапачуся пра гэту капліцу, вот мне яно карціць, што я павінна гэта зрабіць. І быў такі вот цікавы выпадак, я не ведаю, можа, ці варта распавядаць, але калі рэстаўратары рабілі дзверы, яны скончылі сваю працу, патэлефанавалі мне, кажуць: спадарня Алена, вы можаце прыехаць, ўсё мы там скончылі, зачынілі, прыедзьце, паглядзіце, ці ўсё ў парадку. І вось увечары я паехала ў сельсавет, узяла гэты ключ, там ось такі вялізны ключ 100гадовы, і пачынаю, значыць, адкрываць гэты замок, і нічога не атрымліваецца, не праварочваецца гэты ключ. Вось. Я думаю, ну як жа ж тут, ну хвілін 5, правда, я так стаяла, ніяк у мяне ўсё не атрымоўвалася, хаця раней, здаецца, як бы гэта ўсё даволі проста выходзіла. І я ведаю, што адзінае імя, якое мы ведаем, хто там пахаваны з гэтага фамільнага роду, гэта Александра Скочанов-Песко. Это была маладая дзяўчына, 23, ці вот як я ўжо зараз запрасіла ў архіве гарадзенскім дадзеныя па ёй, то здаецца, што 25 ёй год было, то была маладая такая жанчынка. Вось. І я не магу адчыніць, і сама сабе ў думках: Александра, ну дапамажы, калі ласка. І ў гэту ж секунду гэты ключ праварочваецца там столькі разоў, колькі патрэбна, ці дзверы адчыняюцца, разумееце? У мяне ніякага страху адносна гэтага няма. Я не баюся вось гэтых памерлых людзей. Мне хочацца, наадварот, вось нешта такое добрае зрабіць. Мне здаецца, што яны з неба глядзяць на нас. Яны нам вельмі ўдзячны за это ўсё. І ну, некалі, можа, і сустрэнуць нас, як нам прыйдзецца ісці туды таксама. Вось. Таму такая была гісторыя, звязаная з капліцай. Як памру, пахавай ты мяне ля дзядоў. І нішто, як хто скажа, далёка. Каму трэба, той змерае крокам шлях, дзе мужэй не будзе слядоў. Між чужых горкай ласкі шукаць і прасіць, зіхацець, дык адно толькі болем. Як адпусцяць пакуты на волю, са сваімі хачу гаварыць.
Ля капліцы курганскай, дубоцкай маёй шапацець буду восеньскім лісцем, дыхаць лугам, праменнем пабліскваць, цёплым ветрам імчаць над вяллёй. Лістападаўскай свечкай мяне ўспамінай, як напраўду была табе мілай, што магла, я ўсё парабіла, ды сасну надо мной не ссякай. А як будзе цябе выпрабоўваць бяда, расхістае, разгойдае гора, я карэнне тваё і апора, бо любоў не ўмірае і там.